Бел, червоно-белий стяг. Усі ми з вами добре знайомі з БЧБ-стягом, який у 90-х був прийнятий як державний символ Республіки Білорусі, а ще раніше, у 1918-м, як державний символ БНР. І з'являється досить стильовим сам по собі. Для нашої землі гэты сцяг больш, чым проста дзяржаўны знак, ці сцяг апазіцыйных сіл. У гэтага сцяга ёсць свая гісторыя, якая нашмат старэй, чым можа здацца на першы погляд. Прапаную табе разам са мной прасачыць момант нараджэння сімвала беларускай свабоды. Белы і чырвоны колеры, яны характэрныя для беларускай культуры. Такім чынам, чырвоныя элементы на белым грунце лічацца самым пашыраным спалучэннем колеру ў беларускім арнаменце. Белы і чырвоны – гэта колеры нацыянальнага герба пагоня. У геральдыцы і вексіалогіі чырвоны колер сімвалізуе каханне, адвагу, велікадушнасць, а гэтак жа кроў, разлітую змаганні. Белы азначае чысціню, шляхетнасць, надзею і праўдзівасць. Яшчэ ў Першую сусветную вайну з неймавернай хуткасцю бел-чырвона-белыя стужкі на вайсковай уніформе распаўсюдзіліся па ўсіх франтах заходняга тэатру баявых дзеянняў былой царскай арміі працягласцю 3000 кіламетраў. Нацыянальная сімволіка цесна звязана з нацыянальнай ідэяй. Сцяг, герб і гімн, прапанаваныя нацыянальнымі элітамі і прынятыя ды замацаваныя ў свядомасці насельніцтва, становіцца своеасаблівым кодам нацыі. Узнікненне нацыянальнай сімволікі большасці народаў цэнтральнай і ўсходняй Еўропы пачалося з вясны народаў. Канчаткова змацавалася яна напрыканцы Першай сусветнай вайны, падчас разбурэння поліэтнічных расійскай і аўстра-венгерскай імперый. Беларусы тутака не былі асаблівым выключэннем. Першая спроба стварыць праект нацыянальнага сцяга быў зробленым беларускім архітэктарам Лявонам Дубікаўскім у 1916 годзе, калі знаходзіўся ў Петраградзе і кароткі час працаваў у беларускім таварыстве дапамогі ахвярам вайны. У наспех накіданым эскізе Дубікаўскі выкарыстаў традыцыйна агульнаславянскія калеры – белы, чырвоны та сіні. У той жа час беларускія дзеячы, што апынуліся ў бежанстве ў Расіі, паспрабавалі стварыць агульнанацыянальны палітычны цэнтр. На паўлегальных сустрэчах неаднаразова ўзнікалі дыскусіі пра далейшыя шляхі развіцця беларускага руху. Лютаўская рэвалюцыя 1917 года абудзіла нацыянальнае самаўсведамленне і дала моцны імпульс далейшаму развіццю нацыянальных рухаў на тэрыторыі былой царскай імперыі. Важным чыннікам гэтай этнічнай мабілізацыі становяцца ўжо легімітызаваныя нацыянальныя сімвалы, сцягі, стужкі і банты ў адпаведных колерах, якія выкарыстоўваліся прыхільнікамі незалежнасці адпаведных краін. Нацыянальныя сімвалы сталі неад'емным атрыбутам палітычнай салідарнасці і мабілізацыі людзей. Без іх не адбывалася ніводная грамадская падзея, маніфестацыя, з'езд ці вайсковыя парады. Асаблівае значэнне гэтая сімволіка набыла войску, дзе акурат у той жа час сталі стварацца нацыянальныя фарміраванні. З ліпеня 1917 года беларусы-вайскоўцы, аб'яднаныя ў нацыянальныя гурткі і камітэты, на сваіх мундырах і шынелях пачалі актыўна выкарыстоўваць БЧБ-стужкі, што адрознівала іх ад прадстаўнікоў іншых нацыянальнасцяў былой царскай арміі. Абавязак насіць адпаведную петлічную стужку ці бант быў замацаваны рашэннем другой сесіі Цэнтральнай рады беларускіх арганізацый у Менску 5 жніўня 1917 года. Аднак, БЧБ-колеры ў верасні-лістападзе 1917 года яшчэ не былі прынятыя лідарамі беларускага руху ў якасці элемента нацыянальнага сцяга, і таму яны шукалі іншыя варыянты. Менавіта таму яны звярнуліся да спадара Лявона Дубікаўскага, каб замовіць падобны праект. У той жа час браты Антон і Іван Лускевічы самастойна звярталіся да мінуўшчыны, каб знайсці там варыянты будучага сцяга. Так, напрыклад, браты знайшлі ў адным з аль-кітабаў звесткі пра татарскую конніцу, якая брала ўдзел у Грунвальдскай бітве пад бел-чырвона-белым сцягам Вітаўта Вялікага з нашытам на яго паўмесяцам і зоркай. Менавіта з прычыны прыналежнасці БЧБ-палотніша да выбітнага вялікага князя дзеячы нацыянальна-вызваленчага руху пачалі актыўна прапагандыраваць яго як гістарычны сцяг беларусаў. Варта адзначыць, што БЧБ-сімволіка трывала звязана з нашай культурай і гісторыяй, пачынаючы ад народнага адзення, сканчваючы сцягамі ваяўнічых харугваў. Давайте успомнім карціну «Бітва пад Воршай» 8 верасня 1514 года. На карціне максімальна дасканала узноўленыя дэталі перамогі на ўтрая большым маскоўскім войскам. Вялікая літоўская кавалерыя карысталася сцягам святога Юр'я, гэта чырвоны крыж на белым палотнішы. А вось у 16 стагоддзі у вялікім княстве літоўскім вялікае пашырэнне атрымаў шляхецкі герб Котвіч, у срэбным полі чырвоны пас. Гэта выява бел-чырвонага белага сцяга. 1605 год. Пасля Люблінскай уніі
рабіліся спробы стварыць аб'яднаны сцяг для Рэчы Паспалітай, аб'яднаных кароны і вялікага княства. У тым жа годзе вялікі князь літоўскі і кароль польскі Жгімон III Ваза пачаў выкарыстоўваць трохпалосны чырвона-бела-чырвоны сцяг, а крыху пазней з'явіўся бел-чырвона-бела-чырвоны сцяг. 1630 год. Ёсць згадкі пра бел-чырвона-белыя сцягі на карціне Пітера Снайерса, прысвечанай бітве 1605 года пад Кіркольмам, 1776 год па 1783 гады. Ротны сцяг беларускай гусарскай харугвы, 1781 год. Герб Віцебску, 1812 год. У Дзяржаўным музеі Літвы ў Вільні захоўваецца значок 19-га палку уланаў Ашмяцкі, Троцкі, Ковенскі, Гарадзенскі, Ліцкі, Новаградскі, Слонімскі, Ваўкавыскі паветы. 1824 па 25 гады. Галаўны ўбор палкоўніка беларускага гусарскага палку. Тыя ж гады. Ківер ніжніх чыноў гарадзенскага лейб-гвардыі гусарскага палку. 1840 год. Герб Віцебскай губерні. 1850 год. Малюнак герба Лепеля. 1863 год. У час паўстання, калі Кастусь Каліноўскі вярнуўся да герба Пахоня, ёсць падставы меркаваць, што ён адрадзіў і бел-чырвона-белы сцяг. 1872 год. Бел-чырвона-белыя сцягі на карціне Яна Матейкі. Стэфан Баторы пад Псковам. 1909 па 12 гады. Бел-чырвона-белымі стужкамі карыстаюцца сябры гурткоў дэмакратычнага беларускага студэнцтва у Санкт-Петербурзе. 1916 год. Сцяг з бел-чырвона-белым палотнішам мела арганізацыя «Сувязь незалежнай Беларусі», якой кіраваў Вацлаў Ластоўскі. Дазвольце вярнуцца да спадара Лявона Дубікаўскага. У выніку спадар Лявон прэзентаваў свой новы варыянт нацыянальнага сцяга. Ёсць ускосныя сведчанні, што ВБР папярэдне хваліла дадзены сцяг. Але на наступных сходах фігураваў толькі БЧБ сцяг, які распрацаваў спадар Клаўдзій Душэўскі. Паводле газеты «Беларуская рада», ужо 7 снежня 1917 года на з'ездзе разам з белым транспарантам з надпісам «Няхай жыве вольная Беларусь» і чырвоным партыйным сцягам БСГ прысутнічаў таксама нацыянальны БЧБ сцяг з надпісам «За родны край, за вольную Беларусь». Гэты факт пацвярджае карэспандэнт менскай бальшавіцкай газеты «Савецкая правда» нумар 19, які схаваўся пад псеўданімам Георгій Фанвіч. Сёння мы можам канстатаваць, БЧБ сцяг атрымаў прызнанне ў прыхільнікаў незалежнасці краю акурат падчас усебеларускага з'езда. Як сведчыў пазней беларускі палітык і паэт Макар Краўцоў, з пачатку студзеня 1918 года у Менску зусім легальна пры бальшавіках над пад'ездам нумар 2 па паліцэйскай вуліцы, дзе месцілася сядзіба ЦВБР, удзень і ўначы вісеў БЧБ штандар. Іншыя альтэрнатыўныя праекты на гэты момант адпалі. Доўгі час аўтарства нацыянальнага сцяга заставалася невядомым, пакуль не напаткаў 1990-е гады, калі ўсплыла ў якасці стваральніка імя Клаўдыя Душэўскага. У ягонай следчай справе, што захоўвалася ў былым архіве КДБ Літоўскай ССР, была выяўлена копія яго аўтабіяграфіі на літоўскай мове, датаваная жніўнем 1934 года. У гэтым дакуменце спадар Душэўскі засведчыў, што ў 1917 годзе яму давялося зрабіць некалькі праектаў нацыянальнага сцяга, і адзін з іх быў прыняты, а менавіта БЧБ. А таго часу і лічыцца беларускім нацыянальным сцягам. Такім чынам, БЧБ-сімволіка яшчэ да снежня 1917 года ўжо атрымала шырокую папулярнасць сярод беларусаў-вайскоўцаў. З неймавернай хуткасцю БЧБ-стужкі на вайсковай уніформе распаўсюдзіліся па ўсіх фронтах заходняга тэатру баявых дзеянняў былой царскай арміі. З абвяшчэннем БНР БЧБ-сцяг быў канчаткова замацаваны ў якасці дзяржаўнага сімвала Беларусі. 8 траўня 1818 года адмысловай камісіі па ўвядзенні эмблем і вонкавых знакаў пры народным сакратарыяце БНР БЧБ-сцяг быў канчаткова ухвалены як дзяржаўны сцяг рэспублікі. Пастанова Рады БНР была пададзена на канчатковае зацвярджэнне Радзе БНР. З гэтага часу можна канстатаваць, што БЧБ-сцяг стаў агульна прызнанай святыняй для беларускіх незалежнікаў. Калі вас бяндэжыць, што БЧБ-сцяг як сцяг дзяржавы узнік пазнавата, то дазвольце заўважыць, што вы дарма хвалюецеся, бо мы яго прынялі ў самы час. Прычым сцягі Літвы, Польшчы, Украіны і Латвіі пачалі ўзнікаць паралельна. Шануйце наш нацыянальны сцяг. Бывайце!